Святара з России, якога абвінавачвалі ў арганізацыі заняткаў прастытуцыі, прыгаварылі да 5,5 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі узмоцненага рэжыму з канфіскацыяй маёмасці. Прыгавор па гэтай гучнай крымінальнай справе суд вынес сёння. 39-гадовага жыхара Ленінградскай вобласці затрымалі ў Віцебску ўвечары 3 жніўня. У раёне аўтавакзала ён збіраўся сесці ў аўтобус да Санкт-Петербурга. Разам з ім выехаць спрабавалі дзве жанчыны 20-30 гадоў. Папярэдні праз інтэрнэт яны дамовіліся з мужчынам, што будуць займацца прастытуцыяй у расійскім горадзе. У ходзе следства высветлілася, што гэты выпадак не адзіны ў кар'еры расійскага вярбоўшчыка. Аналагічным чынам з дапамогай сваёй 19-гадовай саўдзельніцы ён спрабаваў вывезці ў Санкт-Петербург дзяўчат з Гомеля. Сваёй віны Святар не прызнае, настойвае, што з жанчынамі незнаёмы і дадому збіраўся ехаць адзін. Я никого не вывозил, не пытался этого делать. Мои действия были связаны, чтобы я сам один уехал домой. Суд приговорил Киреева Николая Анатольевича признать виновным в приготовлении к организации и использованию занятия проституцией другим лицом при отсутствии признаков более тяжкого преступления, сопряженных с вывозом за пределы государства лица для занятия проституцией, назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком на 5 лет 6 месяцев с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях усиленного режима с конфискацией всего имущества. Обвинялся он в совершении преступления, предусмотренное частью 1 статьи 14 171 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Санкция статьи предусматривала от 5 до 10 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Слуханні па крымінальнай справе працягваліся каля 3 тыдняў. Працэс праходзіў у закрытым рэжыме. Цяпер у расійскага святара і яго адваката ёсць 10 дзён для абскарджання вынесенага прыгавору.